18-гадовага хлопца з Быхова судзяць за здраду дзяржаве. У Магілёўскім абласным судзе 29 ліпеня пачалі судзіць Станіслава Шапеля. Яго вінавацяць у тым, што ён згадзіўся быць кур'ерам для арганізацыі, якую курыравала СБУ. Падрабязнасці справы сталі вядомыя з фільму ад АНТ. Там хлопца прадставілі як агента украінскіх спецслужбаў. Маўляў, ён запісаў відэа, што гатовы працаваць супраць ФСБ і Пуціна. Сапраўдная пазіцыя хлопца пры гэтым невядомая. Паводле прапагандыстаў, у студзені 2023-га 16-гадовы хлопец шукаў працу ў інтэрнэце. Ён трапіў на махляроў, якія прапанавалі яму працу кур'ерам, забіраць і перавозіць грошы. Адзначым, што на момант здымкі фільму хлопец ужо адбываў пакаранне ў калоніі. У траўні гэтага года Станіслава асудзілі за махлярства. Прысуд невядомы, але тэрмін можа складаць ад 3 до 10 гадоў зняволення са штрафам. Новую справу за здраду дзяржаве ў закрытым рэжыме разглядае суддзя Павел Клімаў. Хлопцу пагражае ад 7 до 15 гадоў.